Як адзначыў Іван Крупко, дадзенае пытанне надзвычайна важлівае і крайне далікатнае. Любое злачынства супраць дзіцяці – гэта траўма, якая застаецца на ўсё жыццё. У гэтым годзе на Гомельшчыне выяўлена 212 правапарушэнняў супраць палавой свабоды непаўналетніх. Гэта на 52 выпадкі больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Яны амаль усе раскрытыя, але патрабуюць дэталёвага аналізу. Усё больш злачынстваў адбываецца праз лічбавыя сродкі. Інтэрнэт сёння – гэта не толькі пошук інфармацыі, але і прамая пагроза. І тут пра фармальны падыход не павінна быць нават гаворкі. Сістэма адукацыі ў дадзеным пытанні вядзе актыўную работу. У рэгіёне 51 спецыяліст прайшоў навучанне па крызіснай псіхалогіі. Гэта дазволіла стварыць мабільныя групы спецыялістаў па аказанні дапамогі ў складаных жыццёвых сітуацыях. Таксама ў дзіцячых садах, школах і каледжах праводзіцца моніторынг непаўналетніх, па выніках якога прымаюцца неабходныя меры.